Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Кася, почекай. А ти гэта што? Яшчэ не паснедала? Кася, гэта ты як? Мы з Леськам ужо паснедалі. І нашы гледачы, спадзяюся, што таксама. Ды я спрабую, але мне не вельмі падабаецца гэта каша. А я чуў, што есці кашы вельмі карысна. Яшчэ як карысна. А хочаш, я раскажу некалькі цікавых фактаў пра кашу, а ты пасля абавязкова паснедаеш. Ну, калі так, то я згодная. Пачакайце, сябры, я забыўся вас павіншаваць. І з чым жа, Лесік? Што за свята? У кагосьці дзень нараджэння? У мяне? Не. Потап, магчыма, у цябе? І ў мяне не. Кася, можа, у цябе? Ды кажу, што не. А у каго тады? Так, нікога не ведаю. Але калі сёння дзень нараджэння, значыць, што будуць цукеркі. А таму каша моя не патрэбная. А вось і не, Касечка, кашу не адстаўляй. І цукерак не будзе. Як гэта так? І што за свята такое, што цукерак не будзе? А вось так. Сёння, сябры, міжнародны дзень кашы. А як і дзе гэтае свята з'явілася? Яно зарадзілася ў Великабрытаніі. Там у 2009 годзе адбылася дабрачынная акцыя, дзе людзей, якія маюць патрэбу, частавалі кашай. А гэта што атрымліваецца? Кашу ядуць не толькі ў Беларусі? Вядома, каша адна з самых распаўсюджаных страў ва ўсім свеце. І што, паўсюль ядуць аднолькавую кашу? А вось тут крышачку не гэтак. Ой, Лесік, тады раскажы, а якой кашай частуюцца, напрыклад, у Англіі? У Англіі часцей за ўсё ўжываюць аўсянку. А ў Кітаі? А вось у Кітаі, Таіландзе, ва В'етнаме частуюцца рысам. А калі увогуле з'явілася каша, хто яе прыдумаў? Хто прыдумаў кашу, я не ведаю. І гэта дакладна не ведае ніхто. Ну, Лесік, ты мяне здзівіў. Упершыню чую, што ты чагосьці не ведаеш. Справа не ў гэтым. Няма чалавека, які прыдумаў кашу. Бо гэта было зроблена калектыўна, яшчэ ў старажытныя часы. Гэта атрымліваецца, што мы зараз частуемся тым жа, што і людзі тысячагоддзя таму. Амаль што так. Але ў першабытнасці людзі варылі не зусім кашу, а штосьці падобнае на яе. А як яны рабілі тую не зусім кашу? Яны варылі штосьці падобнае на кашу з растоўчаных зярнятак і вады на распаленых каменьчыках. Цікава, вельмі цікава, Лесік. Але я вось думаю, а што такое увогуле каша? З чаго яе робяць? Кашу ствараюць з розных круп, а крупа, у сваю чаргу, маленькія зярняткі розных раслін. Іх спецыяльна вырошчваюць, а пасля чысцяць і вараць. Так і атрымліваецца каша. Гэта што атрымліваецца? Каб зварыць кашу на сняданне, патрэбна вырасціць зярняткі, пасля іх падрыхтаваць. Раней было так, але зараз крупы можна купіць у краме. Вельмі розныя і нават з рознымі смакамі. А з якіх круп вараць кашу? О, іх вельмі шмат. Напрыклад, з рыса ствараюць рысавую кашу, з аўса аўсяныя шматкі і геркулес, а вось з маннай крупы манку. А навошта увогуле есці кашы? Вось і я не разумею. Гэта ж можна замест кашы столькі цукерак з'есці. І салодка, і смачна. Каша, сябры, дапамагае нам расці. У ёй шмат карысных элементаў. Таксама каша дае нам энергію. Менавіта таму яе неабходна есці на сняданак. Такім чынам ты будзеш бадзёры ўвесь дзень. О, гэта мне падыходзіць. Я хачу многа энергіі. Тады, Касечка, давай дамовімся. Мы зараз паглядзім цікавы мульцік, а ты ў гэты час будзеш есці кашу. Дамовіліся. Уключайце. О, вельмі цікавы мульцік. Не мульцік, а казка. Я ажно загледзеўся. Я пасля тваіх слоў, Потап, задумалася.
А ці магчыма трапіць у казку? Мне вельмі хочацца. Ха, а чаму не? Нічога сабе, Лесік, ты прыдумаў нейкае прыстасаванне, якое дапаможа нам трапіць у казку? Лесик, ты вельмі таленавіты вучоны. Да навошта нам губляць час? Лесік, прынясі прыстасаванне, паспрабуем. Трошечки расчарую вас, але такога прыстасавання не існуе. А я ўжо настроілася. І я таксама. Але варыянт ёсць. І які ж? Я ведаю одно месца на нашай планеце, якое падобнае на сапраўдную казку. І што гэта за месца? Раскажы, калі ласка. Гэта плямістае возера Клілук. Яно знаходзіцца ў Канадзе. Якая прыгажосць, Лесик. Сапраўды, вельмі прыгожа. Але пачакайце. Што не гэта, Кася? Не падобна на казку? Вельмі падобна, але справа ў іншым. У чым жа? Калі возера плямістае, то здаецца, што яно хварэе. Тады гэта ўжо не казка. Не хвалюйся, Кася. Возера плямістае не таму, што яно хварэе. Лесик, а раскажы, калі ласка, а адкуль тады з'явіліся плямы? Уся справа ў мінералах, якія знаходзяцца ў возеры. Яны ствараюць рознакаляровыя плямы. Жоўтыя, зялёныя, сінія. Нічога сабе. Як цікава. Вельмі. І кожная пляма быццам асобны басейн з вадой. Мне б вельмі хацелася на гэта паглядзець. Але не заўсёды возера такое плямістае і прыгожае. А што з ім здараецца? Яно рознакаляровае толькі летам, а зімой выглядае так, як і звычайнае возера. А чаму так, Лесик? Яно знаходзіцца ў мясцінах, дзе вельмі спякотнае лета. Менавіта таму вада перасыхае, а мы пачынаем бачыць рознакаляровыя плямы. Гэта нейкі цуд, а не возера. Такое незвычайнае. Мясцовыя жыхары ўвогуле лічаць гэта возера чароўным. А чаму? Яно што, выконвае жаданні? Як залатая рыбка? Такога яно дакладна не ўмее. Але людзі вераць, што возера валодае гаючымі ўласцівасцямі. Яно можа загойваць раны? Старажытныя легенды сведчаць, што возера загойвала раны воінаў. Мне б вельмі хацелася паглядзець на гэта возера. І мне таксама. Абавязкова наведаем, але спачатку прапаную паглядзець цікавы мульцік. Сябры, вось толькі ўявіце сабе, што існуе такі капялюш, пад якім магчыма схаваць цэлае аўто. Вось гэта памер. Амаль што 4 метры. А з чаго яго стварылі? Гэты капялюш зроблены з саломы. Гэта ж колькі саломы спатрэбілася? Вельмі многа. Лічыце, што карысталіся саломай з невялікага поля. Нічога сабе! Я нават не ведала, што такія вялікія капелюшы бываюць. Бываюць, а яшчэ існуюць капелюшы, якія могуць выратаваць жыццё. Гэта што за цуд такі? Як выглядаюць такія шапачкі? Такія капелюшы існавалі даўно, а насілі іх рыцары. Створаны яны былі з металу, таму іх можна нават назваць выратавальнымі капелюшамі. Ого, я б таксама хацеў сабе такі капялюш. О, яны вельмі цяжкія, Патап. І зараз ужо такімі не карыстаюцца. Ого, дзіўна! Як шмат капелюшоў існуе? А зараз давайте глядзець мультфільм. Давайте глядзець. Ну вось і надышоў час развітвацца, сябры. Мы жадаем, каб гэты дзень прайшоў у вас цікава і весела. Так, і не сумуйце. Бо мы сустрэнемся зранку У нашым добраранку! Хе-хе-хей! У-у-у!